дасылаю свае палымяныя вітанні ўсім, хто мае намер разам з намі заклікаць вясну. Мы распачынаем рух наперад у мінулае Петрыкаўскага раёна, каб занатаваць тое, што захавалася там з абрадавай спадчыны. Трымайцеся побач. Сегодня мы в Копаткевичах. Тут нам показывают мясцовый обряд встречания. Амаль праз месяц мы сустракаемся ў мінскай студыі гуказапісу. Будзем аднаўляць нашыя ўражанні ад вандроўкі ў Петрыкаўскі раён і надаваць другое жыццё народнай песні. Сёння разам з нашым аранжыроўшчыкам Кірылам Ермаковым і юнай спявачкай Аняй Ярчынскай. Найперш пра галоўную дзеючую асобу. Аня Ярчынская, выхаванка СОС дзіцячай вёскі Бараўляны. У 2014-м паступае ў Мінскі дзяржаўны тэхналагічны каледж. Брала ўдзел у раённых конкурсах «Сузор'е талентаў» 3-е месца, «Your Voice» 8-е месца. Дэбютавала з песняй Арыны Войт і Івана Панамарова «Станем бліжэй». Хлопцы, дзяўчаты, а у нас сёння свята, стрэчанне. Я ведаю, што гэта грамніцы. Бабка моя шмат цікавага расказвала. Дык хіба вы не ведаеце, даражэнькія, што грамніцы інакш гэта і стрэчанне, і грамнічнік, і ўстрэчанне. Калі на стрэчне пей, на страхой нап'ецца, наюрівал, травы наесца. Капеш на стрэчне, будзе добры ўраджай пшаніцы. На стрэчане сняжок, вясной дажджок. Да грамніц не хавай рукавіц. А як прайшлі грамніцы, так і не патрэбны рукавіцы. А калі на стрэчне снег пераматаеце раз дарогу, то будзе позня восень. Але чаго мы стаім тут да спрачаемся? Давайте лепей вось у грамніцы попросім Перунову іскрыцца. Давай. Дзяўчаткі, хадзіце сюды. Богиня грамніца, дай нам Перунову іскрыцу. Зимы половицы. Халету в окенце постукая, громом ясным у небе погрукая. Свяшу грамнічную запальвае, злых духов адважвае. А мы встреча шануем, разом збираемся и святкуем. А у нас сегодня встреча, встреча, зима с летом стрелася, лето зиму пихнула, и ножечку звихнула, зима пошла, плачучи, лето пошло, скачучи.
Мясціна ў Капаткевічах, дзе зараз вуліца Камсамольская і Калініна, называецца Падамолка. Раней, калі птіч была судоходная, яна вельмі моцна разлівалася ў час веснавых паводкаў. Калі вада падала, то заставалася вельмі многа ракушак, якія з цягам часу драбіліся і ператвараліся ў памол. Адсюль і пайшла назва Падамолка. На поўнач ад Капаткевічаў маецца зямельны надзел, дзе калісьці жыла памешчыца Сабіна. Як тутэйшыя кажуць, там заўсёды добра радзіў лён, а гэтае месца дагэтуль называюць Сабінава поле. Каля мліна, каліна, каля мліна, каліна, там бабочка ходила, там бабочка ходила, стадо девок водила, стадо девок водила. Усе девки танцуют, усе девки танцуют, а одное немое, одное немое, я е мать измуває, я е мать измуває, а із муші розчеше, а із муші розчеше, розчесавши на пляті, розчесавши за пляті, а заплювши прибяри, а заплювши прибяри, дав таночок привяде, дав таночок привяде. Хлопці, дзяўчаты, дзядуля мой з царквы вяртаецца. Відаць, свечкі асвечаныя нясе. Абрад, які з прыходам хрысціянства стаў называцца стрэчанне, у паганскія часы меў назву грамніцы. У пэўных рэгіёнах ён адносіцца да зімовых, але ў асобных і на Гомельшчыне ў прыватнасці гэта ўжо веснавое свята. Мы ж з вами зладзім сустрэчу з Кірылам Ермаковым і Аняй Ярчынскай, якія акурат зараз перапрацоўваюць адпаведную абрадавую песню. Ну что, мы готовы начать. Давай начнем с первого куплета. Вот, сделаем пару дублей. Поехали. Раз, два, три. Зима с летом сустракаецца, про здоровьйко пытается. Ты точно себя хорошо слышишь? Все хорошо? Да. Давай немножко погромче тебя сделаю, чтобы тебе было комфортней. А Божух наш, наша громовница, от холоду ды стужи заступница, выкажи згоду великую, запали свечку громничную. Доставайте, дети, свои громничные свечки. Доставайте-ка, детки, громничные свечки. Запали. Встречанье, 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 зима с летом стрелася, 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 лето зиму пихнула, пихнула, и ножечку звихнула, звихнула, зима пошла, плачучи, плачучи, лето пошло, скачучи, скачучи. Давайте свечки затушим об снег, как сила земли прошла сквозь свечу. Давайте-ка выберем теплое летейко да холодную зимочку. О, вот наша будет летейка, а вот давай зимочку выберем. О. День добрый, теплое лететка. День добрый, холодная зимочка. Чому тебе летейка увеличивать? Меня и зимочку проклинают. Вот и зимочка холодная, луги болоты поморозила. А я летейка да веселая. Луги горы измочила, луги горы узвеселила. Доброго здоровья тебе, летейка, с киянками и
доброго здоровья тебе, зимочка, со стариками. Зима с летом сустракается, про здоровье пытается. Ой, чалом, чалом, на теплое летейка. Ой, здорова была, да холодная зимочка, что тебе летейка увеличаюсь, мяне зимочку проклинаюсь, бо ты зимочка холодная, луги болоты поморозила. Ой, я летейка да веселая, луги горы измочила, луги горы узвеселила. Ой, как мальчики собираются, да на мед вино складаются. Ой, ты, Ганочка, клади боль за усих, твоя Ганочка лев за усих. Про назву Капаткевіча існуе тутэйшая легенда. Жыў тут некалі гаспадар, Мікітам звалі, і было яго небагата зямлі, таму што вакол былі непраходныя балоты. Людзі іх вельмі баяліся, таму зямлі ў Мікіты было небагата, як 2 будыніны паставіць. А сям'я вялікая распладзілася, пачалі дзеці падрастаць. Адну дачку аддалі замуж, другую. Вось і малодшы сын Марцін падрос. Сын ніяк не мог жаніцца, таму што ў бацькоў нават не было зямлі, каб яму даць на гаспадарку. Неяк у лесе сустрэў ён старога нямоглага деда, накарміў, прывёў у хату пераначаваць. Удзячны стары сказаў: тут жа ў балотах такая зямля, што яе хоць на хлеб намазвай. Канавы трэба навучыцца капаць, і ўсё пойдзе як мае быць. Я вам раскажу і заўтра пакажу, адкуль лепей пачаць, то і пачынайце. Так той Марцін усё жыццё і жыў, капаючы канавы і асушваючы балоты, а месца, дзе ягоная сям'я пасялілася, назвалі Капаткевіча. А вон і дед з баяном іде. А зараз давайте мячалицу потанчуем. У даўнішнія часы нашыя продкі-язычнікі ўшаноўвалі ў гэты дзень бога Перуна грамаўніка. Ад грамніц можна было пачуць першы гром. Пачуўшы першыя громы, нашыя продкі лічылі, што гэта бог-грамаўнік запускае ў злых духаў нячысцікаў свае вогненныя стрэлы. Менавіта ачышчальная сіла агню увасобленая ў грамнічных свечках. Мы абавязкова вернемся ў Капаткевіча адразу пасля таго, як зазірнем у нашу студыю гуказапісу. Готова? Да. Пробуем. Бо ты зимочка холодная, ой, луги болоты поморозила, ой, я летейка да веселая, луги горы измочила, взвеселила. Ой, там... Так, давай еще раз сразу. Немножко не хватило мне открытого звука. Давай еще раз попробуем. Що на встречі треба кормити курей овсом. Весною буде з яйцом. Ой, я ще гробниці хліба половити, а зими третя частка. А на дворе мельница, мельница, а на дворе мельница, мельница. Ой, вер-вер-вер-верца, перца, лупца, нуца, мельница. Ой, вер-вер-вер-верца, перца, лупца, нуца, мельница. А у мельницы
а у мельника деточки, деточки. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, деточки. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, деточки. Одна пошла зайвана, зайвана, одна пошла зайвана, зайвана. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, зайвана. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, зайвана. Друга за Степана, Степана, друга за Степана, Степана. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, Степана. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, Степана. Зайваном гарує, гарує, зайваном гарує, гарує. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, гарує. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, гарує. За Степаном гуляє, гуляє, за Степаном гуляє, гуляє. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, гуляє. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, гуляє. А на горе мельница, мельница, а на горе мельница, мельница. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, мельница. Ой, вер-вер-вер-вер, перцем, лупцем, дупцем, мельница. Урочышча Калпак размешчанае на ўсходнім схіле гары Маяк, каля 100 метраў ад аўтадарогі Капаткевічы-Чалюшавічы. З даўніх часоў урочышча вядомае як святое месца. На гары б'е крыніца, вада з яе пазбаўляе ад шматлікіх хвароб і не замярзае нават у лютыя маразы. Распавядаюць, некалі стары пан упадабаў маладую дзяўчыну і загадаў сілаю прывесці яе ў маёнтак. Збегла яна неяк уначы на гару, дзе стаяла каплічка, і ўсю ноч праплакала. А зранку з-пад зямлі прабілася крыніца з чыстай, нібы дзявочыя слёзы вадой. На гэтым месцы цяпер стаіць святы крыж. Дубовы зруб, які агароджвае крыніцу, быў пабудаваны ў сярэдзіне 20-го стагоддзя. У 2000 годзе крыніцу асвячаў епіскап Тураўскі і мазырскі ўладыка Стефан. Ой, Василию, Василию, боровое зелье, я еще замуж не пойду, не справляй веселье. Прикатили ко мне сваты на сивой кобыле, завернулись назад, жениха забыли. Ой, чому у тебе, девчонка, вузный солоденький я? Покропила мать медом для тебе, миленький. Ох ты, мила чорноброва, чому брови почерніли? Я чернила купорвасом, как любили хлопцы джазом. Мне не треба під фасолі, мне одну фасолінку. Мне не треба девок много, мне одну веселую. Старыя людзі кажуць, што галоўны сімвал стрэчання грамнічную свечку кожны рабіў у сваёй хаце са свайго воску. Яе нельга было нікому пазычаць, нават сваякам. А ідучы з царквы, свечку хавалі пад вопратку ад чужога вока, бо лічылася гэта кепскай прыкметай. Грамнічку запальвалі падчас навальніцы, каб маланка не спаліла хату. Нам жа самы час паназіраць, як ідзе работа над песняй у Ані Ярчынскай і Кірыла Ермакова. Давай сейчас еще раз целиком. Вот. Да, понятно. Вот и зимочка холодная, ой, луги, болоты поморозила, ой, летика да веселая. Еще один дублик, смотри. Не получается почему-то. Да нет, все получается. Единственное, что просто последнюю ноту долго не тяни, чтобы успеть дыхание на следующую фразу взять. Поехали. Замуж за меня.
приеду со сватами завтра до тебе. Я приеду со сватами завтра до тебе. Отказала дівчиненька тому казаку. Есть у меня вже коханий, вірна я йому. Есть у меня вже коханий, вірна я йому. Зайшло сонце за оконця, за темний рясок. Приди, приди, коханечку, ко мне на часок. Приди, приди, коханечку, ко мне на часок. Вось і прыспеў час развітацца з гасцінамі калектывамі Капаткевіча, якія сёння адмыслова для нас зладзілі стрэчанне. Будзем сустракаць вясну наступным разам. Давай перейдем к речитативу. Ой ты, Яночка, клади боль за усіх. Боль за усіх. Очень нагло давай, попробуй. Ой ты, Яночка, клади боль за усіх, боль за усіх. Твоя Яночка, лепш за усіх. 2 раза лепш за усіх. А, да, я забываю. Давай еще дублик один вместо этого. Ой ты, Яночка, клади боль за усіх, боль за усіх. Вот, сейчас отлично. Давай такой же дубль закрепим. Уся работа па наданні новага гучання старой народнай песні ў мінулым. А зараз мы разам ацэнім, як зіма з летам сустракаецца, дзякуючы Ане Ярчынскай. Слухайце, я ж прызначаю вам спатканне роўна праз тыдзень. Завітвайце. Зима з летом сустракається, про здоров'я питається. Ой, чалом, чалом, да теплое летика. Ой, здорова была, да холодная зимочка. Что ж ця білетика звеличають, мяне зимочку проклинають. А в нас сьогодні встреча, не встреча, не встреча, не. Зима з летом стрелася, стрелася, стрелася. Лето зиму пихнула, пихнула, о-о. І ножичку звихнула, звихнула, о-о. Бо ты, зимочка холодная, ой, луги болоты поморозила. Ой, летейка да веселая, луги горы измочила, взвеселила. Ой, там хлопчики собираются, динамет, вино складаються. От Іваночка, клади борщ за усіх, борщ за усіх. Твоя Ганочка, лепш за усіх, лепш за усіх.